Ну, я тутэйшы, як ваўмянаў называлі гэнакі. Нарадзіўся тут, у Волме. Любіў Волму нават калі працаваў у Мінску, ўсё роўна кожную свабодную хвіліну я ехаў сюды. Бо тут і бацька, і мама, і гаспадарка вялікая, дапамагаць трэба было. Дзякуй Богу, і жонкай павезло. Мы тут с одного колхоза. У аграгарадку Волма, што ў Дзержынскім раёне, жыве дзіўны чалавек. Яго рукі ўмеюць выразаць з дрэва найтанчэйшыя скульптуры. Яго пэндзаль піша цудоўныя мініяцюры і карціны, а яго слова заварожвае. Станіслаў Налецкі – мастак, разьбяр, пісьменнік. І, як ён сам кажа пра сябе, тутэйшы. Ён пачаў пісаць, калі яму было ўжо за 60, а нядаўна прэзентаваў сваю новую кнігу «Сівая Волма». І, ведаеце, дзеці малыя трэба было ўчыць, кватэру купляць. І неяк я мала працаваў тады, в асноўным начамі, ці на бальнічным. Мне, можа, хаўшчоў нойдзецца са 150, з 50 прададзена недзе за мяжу у частнай калекцыі. Ну, а так, на стенках тут такія, я ўжо цяпер люблю мініяцюрку напісаць. Будете смеяться, я 60 год чекал из год 30. Думаю, вот будет 60 год, я пойду на пенсию, и я буду так працаваць, усё завалю скульптурами драўлянымі, понараблю работы, але я не учу одно, что здоровье тошни, яно ж усё с тягом. Ну, але вось бачите, першую книгу я написал 60 год. Бо гэтыя матэрыялы, мае веды неяк вот карцілі на мяне, а веды адкуль. Бацька мой быў вялікі майстра, і ён мяне за сабой, а некалі людзі, яны не за грошы працавалі, за нейкае сяброўства, ўсё, але ўжо як нешта зробяць, садзяцца за чарку, за гутаркі такія ў іх, а я малы недзе на лаўцы ляжу ці ў стажку. Бо с бацькам же ж я. И все подслухивал, и вот что вчера было, я не памятаю, а дзяцінства все помню, поэтому вот и «Споведь дзяцінства» книжка, ну все это такое, на основе, на ўражаннях у дзяцінстве. И яшчэ один такі факт. Калі не браў мяне бацька, брала мама, а яна ў мясцовым шпіталі працавала, и яны вечером, ну, знаете ж, як не можно ж там спать этому персоналу. Приходили хворые, и нечто они там размовляли. И я изнову все это запоминал. Вот поэтому так вот мне многие говорят, а что ты на белорусской мове пишешь? Так а на якой? На якой что? На английской, что ли? Коли треба кому хай перекладают, конечно, ну я себе лечу толерантным таким белорусам. Хотя, як мне вот теперь корректор у редакции сказал, ну, я тебе скажу честно, у тебя не белорусская мова. Я говорю, а якая ж? Ну, такая, вясковая. Я их это ведаю, с нашим волнянским диалектом. Поэтому я ни в якім разе не чураюся своей мовы и не брыдка мне за яе. Жыццё хуткім цягніком некуды мчыцца. 60 десяткаў много, а я боюся спыніцца. Знаёмцы дзіву даюцца. Ты ж працаваў, каваў, будаваў, фарбаваў, з жонкай дзяцей нарадзіў, гадаваў, вучыў, ды грэх не ўтаіш. Любіў чарку кульнуць, жанчын не мінаў. Правду сказаць, грошай чужых
у карманы не клал. Ну, просто влюбленный я в свою Волгу, в свой край, у свою Беларусь. Я ўжо, калі так, можа, трошки з такім шкадаваннем скажу, што не маю высшай адукацыі. Вот цяпер я чуў, што... А так, на той час много было аб'яў, много соцабязательств, ну, за счет гэтага і жылі афарміцелі. А тады ўжо неяк выйшаў на групу. Я ўжо ў Волме гадоў 15. Ну, нарадзіўся я ў 59 годзе того веку. Вот, ну, такое, ну, так, яшчэ, вы ведаеце, вот так цяпер пераасноўваю. Адчувалася яшчэ пасляваенны час. Мы много зброі находзілі недзе ў лясах з сябрамі. У нас цэлы быў партызанскі атрад свой. Я был начальником разведки, мой сябра командир отряда, человек 30 набиралось, и мы все с вёсками ходили гулять в войну. То есть, ну, отчувалось все это. Ну, тогда, ну, не же с таким жартом скажу, усе ж хотели в той час детей отправить в Минск, в город. Они там думали, что по тротуарах батоны лежать, все. На что меня отправили в 16 год. Я в школу пошел, как бы на год ранее. В моем классе все были за меня старейшие. Ну что, 16-летнее дитя, ну, одразу меня отправили в строительно-будаўнічае училище. Тады, скончивши его, я пошел это общественный университет переподготовки художников-оформителей. Но оно приравнивалось к художественному училищу. Вот. Это закончил перед самой армией. С армии пошел на Козлова в мастацкую студию. Вот там добрые, там наставники такие моцные были, на той час Беляев был. Ну, много я уже трохи не помню. І вот гэтыя веды трошки неяк набыліся, а тады ж я ж кажу, што ну трэба ж было кватэру, трэба было ўсё, бацькам дапамагаць, і неяк вот ночай лягу, думаю, вот я тое не зрабіў, тое не зрабіў. 60 год тоже не зрабіў. Ну, нарабіў я много. Скульптур, ну, трошки все равно не реалізаваўся. Дом паляўнічага, фальварак паляўнічага я там не закончил резать, ковидом захворел, и все, я уже больше туда не вернулся. Перший свой верш, ну, як вам сказать, першая книга и перевыдание. Чему перевыдание? Узято першие выдания, и туда добавлено, может, 20 вершов новых. Хотя, ну, вот некая традиция выходит, я уже написал, может, 17 еще вершов таких, и буду еще дополнять, перевыдавать. Это Волминский шепт, и снова будет Волминский шепт. Видите, что я за каждым словом все Волма, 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 Волма. Ну, у каждого человека повинна быть такая мясцина. Ну, можем, хай меня не обратить, хай не думают, что я вот не могу разуметь, люди съехали, ну, з'їжджають, родимые. Дык што, выходзіць, у іх нічога не трымае, ні магілы продкаў, ні той кусочак зямлі, дзе ты рыбу лавіў, дзе ты на ровары ездзіў. Я гэта не разумею. Не, чаму? Добра павандраваць, ездзіць у той самы Ізраіль, пакланіцца зямлі Христовай. Ну, я нікуды не хочу. Я дома. А где родился, там и пригодился. Першая калябравалася імша каталіцкая аж у 11 веку. Вот. А гэта гора, это языческое капішча. Тут вот день и ночь не копать, заўсёды косткі. А тады ўжо пазней, як адышло язычество, где-то ў пабудову першага касцёла, тут
уже было такое полноценное. Погост, кладбище, а там вот, ну, уже там затоплено все. Сюда можно было попасть только через маленькие мостики по дозволу святара. Вот. А так Волма у некоторых драўляная крепость. Они тут останавливали и шведа, и татар, усіх. Янка, ты можешь себе уявить будовлю 1473 году. Перастук сякер, немногословные майстры, але разумеючи один другого з позірка, храп узмыленых коней, якія здалёк вязуть на вазах-валакушах драўніну для будоўлі першага касцёла ў Волме. Калі і вы цікавіцеся мінулым гэтай зямлі, шчыра раім вам адкрыць для сябе творчасць Станіслава Налецкага.